Пытанне вельмі цікавае, канешне, і важнае, мне здаецца, для памяці беларусаў, для памяці ўсяго постсавецкага рэгіёну. Для мяне адказ адназначны, гэта павінен быць дзень 8 мая і дзень не перамогі, а дзень хутчэй сапраўды проста памяці, дзень скорбі, дзень такіх сумных успамінаў пра тое, што адбылося. Я яшчэ раней, то есть даўно ўжо пра гэта думаю, без сувязі з нейкімі палітычнымі падзеямі, бо свае часы, калі займаўся актыўна вуснай гісторыяй і быў у меня такі свой уласны праект Беларусь у 20 стагоддзі у памяці жыхароў краіны. Вельмі часта людзі распавядалі галоўным чынам, згадваючы сваё жыццё, распавядалі пра падзеі апошняй сусветнай вайны, пра нямецкую акупацыю Беларусі, пра 44 год, 41 год. Я одну рэч заўважыў, што ў тых успамінах практычна не было зусім успаміну пра перамогу. То есть беларусы, якія перажылі гэтую вайну, яны не згадвалі 45 год наогул, не згадвалі нават тых, хто ваяваў на фронте і вярнуўся. І для мяне это быў нейкі момант нават шок. То есть это была гісторыя народу, які проста не адчуў перамогі, які ваяваў з 39 года, быў у гэтай вайне і перанёс такія велізарныя трагедыі, перажыў, а перамогі не адчуў. Сапраўды, тое, што адбылося ў 45 годзе, у маі і пазней, это для жыхароў Беларусі, для жыхароў усяго постсавецкага рэгіёна, гэта была проста скрадзеная перамога, як вельмі добра ў свой час напісаў пра гэта Васіль Владимирович Быкаў. Ёсць яго такая невялічкі эсэй «Скрадзеная перамога», пра тое, што іх намаганнем, іх крывёю, жыццём дасягнулі велізарнай перамогі над нацысцкай Германіяй, а вынікі перамогі былі папросту скрадзеныя, яшчэ больш умацавалі таталітарны сталінскі гэты рэжым фактычна, і людзі не адчулі, што яны перамаглі. Можа, нават гэта в гэтым быў нейкі разлік і тагачаснай улады. Народ пераможца, які раптам аказаўся ў той сітуацыі, які быў у 30-е гады. Народа закладніка вялікай палітыкі камуністычнай эліты. Калі гаворка ідзе пра дату заканчэння менавіта другой сусветнай вайны, то напэўна ўсё ж 2 верасня. Бо менавіта ў гэты дзень быў падпісаны акт капітуляцыі Японіі. Это пры тым, што яшчэ 5 верасня ішлі баявыя дзеянні на Курылах, асобныя баявыя сутыкненні былі ўвогуле да 10 верасня 1945 года, і толькі 19 кастрычніка 1956 года была падпісана Маскоўская дэкларацыя, якая 12 снежня 1956 года, умоўна кажучы, спыніла стан вайны усіх рэспублік Саюза Савецкіх Сацыялістычных Рэспублік з Японіі. Калі мы гаворым пра стан вайны на еўрапейскім кантыненце, то зноў жа нельга забываць такія даты, як 10 лютага 1947 года, калі былі падпісаны з удзелам Беларускай Савецкай Сацыялістычнай Рэспублікі шэраг дамоў з Італіі, умоўна кажучы, з Фінляндыі, з Балгарыі, Румыніі, Венгрыі. І, адпаведна, гэтыя дамовы ўступілі ў сілу толькі ў восень 47 года, напрыклад, 15 верасня 47 года з Італіі. І, адпаведна, юрысты, канешне, аперыруюць гэтымі дадзенымі, але як успрымаюць людзі, мовна кажучы, як успрымаюць звычайныя грамадзяне. Для іх стан вайны скончыўся тады, калі скончыліся баявыя дзеянні на іх зямлі. Мовна кажучы, для тых, хто жыў у Менску, 3 ліпеня 1944 года, для тых, хто жыў у Брэсце 28 ліпеня 1944 года. І, в прынцыпе, кожны грамадзянін Беларусі, якому дорага памяць пра сваіх дзядоў, прадзедаў, павінен ведаць усе даты. Іншая справа, што калі мы гаворым пра святкаванне Дня перамогі менавіта над нацысцкай Германіяй, менавіта ў Еўропе, а не пра дату заканчэння другой сусветнай вайны, то, безумоўна, трэба святкаваць дату 8 траўня 1945 года. Это дзень, калі быў падпісаны акт капітуляцыі. Для Беларусі важна, напрыклад, ведаць, пра што згадваў, напрыклад, былы міністр замежных спраў Кравченка, што нават у часы другой сусветнай вайны дэ юрэ Беларуская Савецкая Сацыялістычная Рэспубліка не разрывала дыпламатычныя стасункі з нацысцкай Германіяй. Просто пра гэта забыліся. І, напрыклад, Кравченка ў сваіх успамінах піша, што немцы былі насамрэч вельмі моцна здзіўленыя гэтаму факту
калі паднялі дакументы і ну сапраўды упэўніліся, што гэта так. Але пры гэтым гэта садзейнічала адкрыццю консульскіх адпаведна і пазней нават паўнавартасных дыпламатычных стасункаў паміж уже Рэспублікай Беларусь і адпаведна Федэратыўнай Рэспублікай Германії, калі мы гаворым пра падзеі 1991 года. Трэба памятаць пра тое, што войны звычайна пачынаюцца, сканчаюцца не тады і не ў тыя дні, як гэта ўспрымаецца людзьмі. Бо, умоўна кажучы, на беларускай зямлі вайна не скончылася ў 45-м ці 46-м. Адпаведна, ваявалі пэўныя аддзелы і арміі краёвай, адпаведна, і беларускага супраціву, антысавецкага супраціву, і пасля 45-го года. Адпаведна, ўспрыняцце таго, што такое вайна, што такое мір, у людзей можа быць розным. Я зараз кажу менавіта як юрыст па адукацыі, калі гавару пра вось гэтыя даты, якія таксама трэба ведаць, і мяркую, што беларускія грамадзяне таксама павінны ўспрымаць сваю гісторыю не толькі як гісторыю сям'і, гісторыю свайго рода, гісторыю сваёй вёскі, аналізуючы падзеі непасрэдна у нейкай лакальнай прасторы. Нам прасцей гаварыць пра пачатак ці завяршэнне нейкай падзеі. Калі мы гаворым пра ўсю нацыю, то менавіта вызначэнне пачатку і канца, яно таксама пэўнай падкрэслю падзеі, якая доўжыцца ў гістарычным працэсе, яно залежыць менавіта ад успрыняцця, што ёсць вось гэтая мы, што ёсць наша агульнасць. Адпаведна, калі мы выказваемся як прадстаўнікі пэўнай нацыі ці пэўнай дзяржавы, для нас і становяцца важнымі пэўныя даты. Менавіта тыя даты, якія добра вядомыя навукоўцам, але пры гэтым, безумоўна, большасцю грамадзянаў часам нават не ўспрымаюцца як пэўныя важныя даты. Мне, конечно, больше симпатичная дата 8 траўня, паколькі это зноў жа показвае нашу блізкасць, скажем, з еўрапейскай спольнасцю. І такая прыкмета выбару шляху дэмакратыі, характэрнага для еўрапейскага звяза. Але я б заклікаў быць рэалістамі, паколькі зноў жа ёсць беларускі народ і іншага народа ў нас няма. І калі мы кажам пра тых людзей, якія ужо звыкліся адзначаць менавіта дзень перамогі 9 мая, і гэта ўжо стала такой сямейнай традыцыяй, то мы бачым, што гэта вельмі пашыраная з'ява, і гэта характэрна для абсалютнай большасці жыхароў Беларусі. І пераламіць гэта ўяўленне гэта досыць складана. Мы бачым зараз, што праз такую кардынальную ломку праходзіць Украіна, але гэта сітуацыя вайны, калі сапраўды могуць рашучым чынам змяняцца калектыўныя ўяўленні. Мне дакладна не хочацца, каб Беларусь праходзіла праз вайну, і у мірным эвалюцыйным шляхам, то радыкальных такіх змен дабіцца будзе вельмі складана. І мне падаецца, што агулам трэба нам адмаўляцца ад такой некае ўяўлення, што ўсе павінны думаць аднолькава і мець аднолькавыя такія традыцыі памяці, нават калі мы кажам пра нацыянальны ўзровень. Цалкам магчыма так, што могуць існаваць розныя мадэлі памяці у межах адной палітычнай нацыі. І я б заклікаў бы да такой мадэлі, скажем, плюралізму камемарацый, то есть не навязваць як трэба, а даваць людзям магчымасць шукаць нейкі свой шлях і азначаць свята у той традыцыі, якая ім больш характэрная. То бок, я думаю, што нейкім чынам не трэба забараняць людзям святкаваць дзень перамогі 9 мая, але таксама хочацца, каб пашыралася святкаванне зачэння, нават не святкаванне, тому што у еўрапейскай традыцыі это больш такі
дзень памяці і смутку. Вось, і мне падаецца, што гэтыя дзве розныя версіі яны могуць саіснаваць. В прынцыпе, як яны саіснуюць разам зараз у розных краінах, але ну, Беларусь это тая краіна, дзе жылі і розныя этнасы, розныя канфесіі і могуць жыць разам, мабыць, розныя мемарыяльныя культуры. Я хотел бы пачаць з таго, каб удакладніць, што на самой справе адбывалася, таму што я думаю, што гэтае пытанне добра ведаюць гісторыкі, прафесіяналы, але па-за межамі гэтага кола тут трэба ўсё ж такі растлумачыць, як вось адбывалася заканчэнне не другой сусветнай вайны, зразумела, а вайны з нацысцкай Германіяй. Вядома, што акт о капітуляцыі падпісывалі двойчы. Гэта сапраўды так. І вядома, што у Европе, у Злучаных Штатах Амерыкі і ў тых краінах, якія ваявалі з Германіяй, гэта ж і Аўстралія, Новая Зеландія, Дзень перамогі святкуюць 8 траўня. Чаму так адбылося? На самой справе акт капітуляцыі Германии был падпісаны не 8, а 7 траўня, і быў ён падпісаны на тэрыторыі Францыі, у Реймсе, у штаб-кватэры аб'яднаных войскаў брытанскіх і амерыканскіх, штаб-кватэры Дуайта Эйзенхауэра. І гэта адбылося ўначы 7 траўня, і была усталявана дата і самае галоўнае час, калі ваенныя дзеянні павінны спыніцца. Гэта 8 траўня па берлінскаму часу 23 гадзіна і 1 хвіліна. І зразумела, што вось ёсць розніца ў часе, і у Маскве гэта была бы ўжо 1 гадзіна ўначы і 1 хвіліна 9 траўня, і вось натуральна, з гэтай розніцы ў часе перамога бы святкавалася ў Савецкім Саюзе менавіта 9, але яна бы святкавалася і на Западзе таксама 9. Вось. Але тут вось такая гульня выпадкаў адбылася. Справа ў тым, што на падпісанне капітуляцыі ў Реймсе прысутнічалі журналісты, и журналисты взяли на себя обязательство, это было патрабаванне кіраўнікоў войска американского, британского, 36 гадзінаў не разглашаць про тое, что абвешчана капітуляцыя. И журналисты з гэтым пагадзіліся. І меркавалася так, што першымі вось гэтую абвестку пра тое, што вайна скончыцца, павінны зрабіць менавіта брытанскія і амерыканскія вайскоўцы. Але на мяжы Даніі і Германіі ёсць невялічкі гарадок Фленсбург, які ўжо быў захоплены войскамі брытанска-амерыканскімі. Там была радыёстанцыя нямецкая. І вось кіраўніцтва вайсковае амерыканскае, яна прымусіла гэтую радыёстанцыю паведамляць пра тое, што падпісаная капітуляцыя, каб нямецкія войскі скончылі супраціў. І адзін з журналістаў, а гэта быў кіраўнік парыжскага аддзялення вядомай кампаніі інфармацыйнай Associated Press, Эдвард Кеннеді, ён, дарэчы, не сваяк таго Кеннеді, ён праслухаў гэтае паведамленне і вырашыў, што, напэўна, уже гэтая забарона 36-гадзінная не дзейнічае, і ён вырашыў, што трэба дзейнічаць. І раніцай 8 траўня ён паведаміў у штаб-кватэру Associated Press, што капітуляцыя падпісаная. І гэтая навіна, а гэта ўжо было сярэдзіна дня ў Европе, гэтая навіна імгненна пашырылася, і атрымалася так, што журналіст ён падставіў перад фактам палітыкаў, і Черчиллю, а потым і Труману прыйшлося зрабіць уже постфактум
заявы про тое, што капітуляцыя падпісаная. Черчилль зрабіў гэта о 3:00 гадзіне по брытанскаму часе. І пасля гэтага, натуральна, пачалося вось такое стыхійнае святкаванне. Сотні тысячаў людзей, калі не мільёны, выходзілі на плошчы і радаваліся таму, хаця вось фактычна тая дата, якая была ўсталявана, той час, ён быў пазнейшы. Ну і момант другі, што Сталіну вельмі не спадабалася тое, што адбылося ў Рымсе, таму што гэта адбылося ў Рымсе, гэта тэрыторыя Францыі. Вось, яму патрэбны быў такі сімвалічны змест усяго гэтага. І ён патрабаваў, каб капітуляцыя была падпісана яшчэ раз, і на гэты раз у Берліне, што было зроблена, але не зусім у Берліне, бо ў Берліне няма было дзе, гэта было падпісана ў прыгарадзе Берліна. Але вось, гэта было зроблена другі раз, менавіта для Сталіна, і кіраўніцтва амерыканскае, брытанскае з гэтым пагадзілася. Вось. Ну і так атрымалася, што Европа уже і Амерыка святкавала, а ў Савецкім Саюзе папросту мала хто пра гэта ведаў, і навіна прыйшла ўжо 9 траўня. Гэта вось тое, што тычыцца датаў. Хаця на самой справе, вось, як мне падаецца, гэтае пытанне, калі святкаваць, яно не так істотна, якая будзе дата, бо так склалася, вось, глядзіце, натуральна. Самае галоўнае, які зместа вось ва ўсё гэта укладаецца. І вядома, што для савецкай прапаганды вайна гэта такі ідэалагічны рэсурс, які для савецкай, расійскай, сучаснай беларускай ідэалагічны рэсурс, які эксплуатуецца бясконца. Эксплуатуецца, шчыра кажучы, сітуатыўна. Вось паглядзіце, Сталін у 48 годзе адмяніў святкаванне Дня Перамогі. Нават не было выходнага дня. Ніякіх урачыстасцей вайсковых не было, і толькі ў 65 годзе пры Брежневе быў на 9 траўня вайсковы парад. А вось гэтыя традыцыі ўжо рэгулярных вайсковых парадаў на 9 траўня, гэта ўжо пуцінская эпоха. І ўвогуле так выглядае, што чым далей мы ад вайны, тым больш яна эксплуатуецца ў Расіі. Ну і вядома, навошта эксплуатуецца, бо вось узнік гэты лозунг у часы акупацыі расійскай Крыма можам паўтарыць. Вось яны зараз і паўтараюць. Таму яшчэ раз, галоўнае не сама дата, а галоўнае гэта той сэнс, які мы ўкладаем у гэтую дату. І я згодны з тым, што мы павінны прыйсці раней ці пазней вось менавіта да гэтага разумення, што гэта дзень памяці, гэта дзень аналізу, гэта дзень роздуму, это дзень таго, каб падумаць, каб гэта ніколі не паўтарылася. І тут жа яшчэ накладаецца адна дата, гэта дата 9 траўня, якое святкуецца ў Европе як Дзень Европы, таму што гэта гадавіна абвяшчэння так званай дэкларацыі Шумана, той дэкларацыі, ад якой пачалося стварэнне еўрапейскага звязу. І я хацеў бы падкрэсліць, што еўрапейскі звяз першапачаткова гэта не пра адсутнасць межаў, гэта не пра адзіную валюту, гэта не пра ўсё гэта. Еўрапейскі звяз ствараўся дзеля таго, каб вайна ў Европе больш ніколі не паўтарылася. І ў гэтым сутнасць вось гэтай дэкларацыі Шумана. Таму вось да гэтага нам трэба прыйсці, але гэта яшчэ доўгі шлях.